Всем прывітанне, мяне зовут Татьяна Дзямчук, і гэта выпуск праца роздумы. Выпуск, дзе дакладней фармат выпускаў, дзе я разважаю на пэўныя псіхалагічныя аспекты, звязаныя з працай. Я запрашаю паразмаўляць разам са мной, канешне ж, гэта не зрабіць абасрэдана менавіта тут. Калі вы хочаце падзяліцца сваім меркаваннем ці задаць пытанне, я вас запрашаю ў каментары, калі вы слухаеце гэта на Ютубе, а калі раптам вы падпісаны на мяне ў Інстаграме. І, дарэчы, падпісвайцеся, калі ласка, вы можете пісаць мне прыватныя паведамленні, я заўсёды адпавядаю. Можам з вами дзесьці падыскутаваць, калі ў гэтым будзе сэнс. Да, таму што так запрашаю на дыскусіі, потом думаю, я ж не заўсёды гатова дыскутаваць. І, канешне ж, давайте пераходзіць да тэмы. І хутчэй за ўсё гэты выпуск я назову «Я працаголік і што з гэтым рабіць». Вось такім чынам. Магчыма, неяк па-іншаму, але записываю, прынамсі, пакуль з такой назвай у маёй галаве. І я ўжо не першы раз высказваюся на гэтую тэму, і мне падаецца, кожны раз я гэта раблю пад розным углом, таму што гэта тэма складаная, шматслойная, комплексная. І казаць пра тое, што гэта нешта вельмі такое простае, адназначнае, гэта было б неправільна. Я, дарэчы, калі думала запісаць гэты выпуск, спецыяльна паглядзела на Ютубе пару відосікаў і неяк так засумавала, таму што мне прям не буду даваць спасылкі, што я глядзела, але, напрыклад, калі паглядзела на рускай мове, вела там про трудоголизм и какой-то прям психиатра, какой-то прям вельмі шмат там праглядаў про трудоголизм. Нешта я прям зусім разлавалася, тому што тое, што ён распавядаў, правільна з пункту гледжання тэорыі, але манера і тыя спосабы, як з гэтым бароцца, гэта зусім далёка ад сучаснай хіба псіхатэрапіі, псіхіятрыі і ўвогуле падыходаў пэўных гуманістычных. Але сёння не пра гэта, і што хочу расказаць вам я. Па-першае, яшчэ адна такая ремарка. Заўсёды, калі я размаўляю пра працагалізм, і, дарэчы, адзін з апошніх допісаў у мяне ў LinkedIn, можа, не апошні, адзін з, я напісала пра працагалізм, і ў каментарах разгарэлася такая досыць напружаная, на мой погляд, дыскусія са мной, то бок мне адна жанчына ў каментарах, яна мне пісала пра тое, што ў гэтым дрэннага, толькі працаголікі зарабляюць грошы. Таксама сёння не пра гэта, але хочацца сказаць, што такое когнітыўнае трошкі скажэнне, таму што гэта частае апраўданне, з гэтага хіба я пачну гэты выпуск, што, і, дарэчы, калі я размаўляю пра працагалізм, мне пытаецца заўсёды пра гэта кажу, што працагалізм — гэта адна з самых такіх карысных, эфектыўных і усхваляемых у грамадстве, асабліва ў нашым заходнім грамадстве, залежнасцяў. Але перш-наперш гэта залежнасць. Гэта залежнасць, таму што, калі мы кажам пра што такое залежнасці, гэта не толькі залежнасці ад алкаголя, ад цыгарэт. Калі так падыходзіць гештальтысцкі, то фактычна залежныя людзі з залежнай стылістыкай — это людзі, якія не могуць абысціся без пэўнага аб'екта ў асяроддзі, навакольным асяроддзі. Зараз патлумачу, што гэта такое. Гэта не значыць, што калі мне нічога не патрэбна, я маладзец. Не, таму што ёсць такая залежнасць ад незалежнасці. Але калі, напрыклад, ёсць штосьці ў навакольным асяроддзі, без чаго я не магу самарэгулявацца, без чаго не існуе моё селф, нібыта, і без чаго, мне падаецца, я разбяруся. Напрыклад, возьмем цыгарэты, паленне. Я паліла досыць доўга, і калі я спрабавала, напрыклад, скінуць, і не то, што спрабавала, думала пра гэта і разважала пра гэта ў псіхатэрапіі, я досыць чётка ўсвядомлівала, навошта я гэта раблю. У нейкі момант я это пачала ўсвядомліваць, я так супакоівалася, і так здымалася моя трывога, і на той момант мне падавалася, што если зараз перастану паліць, то мне эта трывога проста, гэта пераўзбуджанне, мне проста захлысне. Ці разумела я, што можна здымаць, так сказаць, гэты сімптом іншымі спосабамі? Да. Ці магла я на той момант выбраць нейкі спосаб і, каб мне гэта неяк дапамагала? Не. І, ведаеце, я не лічу сябе нейкім там безвольным чалавекам, але што я хочу сказаць, што любая залежнасць — гэта таксама і творчае прыстасаванне. У гештальт-тэрапіі мы часта так карыстаемся гэтым тэрмінам творчае прыстасаванне, і мне падаецца, гэты тэрмін, ён такі гуманістычны, ён настолькі такі прям чалавекаарыентаваны, ён мне вельмі падабаецца, таму што па сутнасці ён прыбірае гэту стыгматызацыю. Дарэчы, то, што мне вельмі не спадабалася у відосе, пра который я казала ў пачатку, псіхіатр, потому што там прям такое было
працагулікі, ну короче, какой-то злобны ён быў. А па сутнасці, ну чалавек і так пакутуе, ну ад пэўнай залежнасці, да, это нейкі спектр пакуты. А мы яшчэ как бы больш уганяем яго ў правіну і сорам, што ён з гэтым ніяк не можа развітацца. І таму калі глядзець на залежнасць як на творчае прыстасаванне, то мы кажам пра тое, што гэта нейкі такі спосаб, адзін з самых даступных на сённяшні дзень, які чалавек выкарыстоўвае, каб ну неяк жыць і каб існаваць у гэтым сусвеце. І вот это я прям как-то мне хочется яшчэ раз про гэта сказаць, таму што гэта прям супер важная оптыка, на якую можна глядзець пра розныя залежнасці. Я не хочу зараз там да вдацца в дыскусіі, ці мае там чалавек выбар ці не, канешне, але ў тэме, напрыклад, там алкагалізма і хімічных залежнасцяў там ёсць вельмі шмат але калі мы кажам все ж таки пра працагалізм, то гэта ну не такая, будем так сказаць, сур'ёзная, ну она сур'ёзная, але не такая можа быць шкодная залежнасць. Хаця вот зараз кажу і думаю пра факты таго, што ад працы таксама людзі паміраюць. Канешне, не так як ад гераіну, але ад працы таксама можна памерці. Так вот да, залежнасць і залежныя станы, людзі схільныя да залежнасцяў, гэта людзі, якія не могуць перыядычна абыходзіцца, не перыядычна увогуле не могуць самарэгулявацца без нейкага чагосьці, некага аб'екту у навакольным асяроддзі. Я трошки пазней распавяду, чаму так адбываецца, потому што бывае, што ведаць прычыны гэта ўжо першы крок для таго, каб неяк так паляпшаць сваё жыццё. Калі мы кажам пра працагалізм, то вось гэтым аб'ектам, вось гэтым рэчывам, да, в кавычках у двукосе, гэта з'яўляецца праца. І калі мы кажам пра працу, пра працагалізм, то гаворка ідзе не толькі пра непасрэдную вашу працу, за которую вам праца плацяць грошы. Мне насамрэч тут больш падабаецца казаць пра залежнасць ад дзейнасці. Таму што, напрыклад, ёсць людзі, і мне падаецца зараз для вас вещает как раз-таки человек с такой со схільнасцю да такой залежнасці, тому што ну я могу сказаць, што я багата з гэтым працую ну я маю на увазе працую тэрапіі, даследую. Гэта залежнасць ад дзейнасці. Гэта людзі, которым вельмі цяжка нічога не рабіць. Калі вы перажываеце такі стан, што вам досыць складана быць бездзейнасным, по-руску скажу, не працаваць, ці, напрыклад, вы рэальна залежыце ад сваёй прафесіі працы, і другі крытэр працагалізм гэта ці проста любоў да працы. Вот, кстати, да, яшчэ адзін маленькі нюанс, все ж таки, да, дзе раздзяляць у вас працагалізм ці нейкае такое прям імкненне працаваць, і вам ад гэтага добра. Так вот я ўжо і сказала, мне падаецца суб'ектыўнае такое адчуванне і перажыванне пэўных пакут, страданий, да, то бок калі вам штосьці прыносіць дыскамфорт, вам суб'ектыўна ці, напрыклад, вашым блізкім, вы, напрыклад, не адчуваеце, але вашаму здароўю, как казаў Кровосток, ты счастливчик, пока не знаешь своих анализов крови. Да, потому что можно не адчуваць, але штосьці можа вас забіваць знутры. Так вось, калі ёсць такое суб'ектыўнае перажыванне пакут, ці калі ёсць нейкія аб'ектыўныя маркеры, што з вами штосьці не так, то мы можам казаць пра пэўную спектр, ну, не то чтобы патология, але, ну, давайте назвать это патологией, что, ну, как бы, штосьці ўжо, чагосьці ўжо замнога, і мы можам казаць пра пэўную залежнасць. Залежнасць ад працы, залежнасць ад дзеянняў. І зараз я так потихоньку перайду ўсё ж таки, да, што рабіць, але ўсё ж таки перад тым, як што рабіць, чаму так адбываецца, і насамрэч прычын досыць шмат, але, канешне ж, і яны такія, як я ўжо сказала, многаслойныя, і нельга сказаць, што вот мы, не ведаю, прыбярэм все установкі пра працу, і все станет хорошо. Не, я бы прапаноўвала да гэтага падыходзіць з такой, ну, с адкрытасцю да даследавання, тому што, паверце, колькі б я не даследавала ў сабе гэтую гісторыю, я, ну, прям вельмі багата слаёў адкрываю, тому што гэта і пэўныя дзецка-радзіцельскія адносіны, пэўныя установкі, і пэўная мая нервная сістэма, да, пра гэта патрошачкі зараз скажу. Любая залежнасць, яна мае насамрэч карані у нашым раннім дзяцінстве і у тым, як фармуецца прывязанасць з бацькамі, чаму я кажу з бацькамі, звычайна,
да, мама ці я буду казаць мама у наступных, да, маіх сказах, але гэта можа быць любая асоба, которая замяняе маму. Так вот, ёсць такія, мне падаецца, в адным з падкастаў я пра гэта размаўляла, пра гэта расказвала. Ёсць такія 4 стадыі, которые важна прайсці, которые класна было б прайсці для таго, каб у чалавека фармаваліся здаровыя адносіны увогуле. Спачатку это перыяд сузалежнасці, гэта наша ранняе дзяцінства. Па розных па розных даследчыках как бы это розны ўзрост. Ну, давайте лічыць там, да, ад 0 до 2 і, конечно ж, прэнатальны перыяд. Это перыяд сузалежнасці, гэта калі дзіцёнак набірае такі досвед бяспечнай прывязанасці, што аб'ект, который мама, ён заўсёды ў даступнасці, што з ім можна сліцца, і, канешне, грудное вскармліванне тут дапамагае, калі там мама не корміць, то гэта не з'яўляецца там прям, да, вялікай праблемай, але пастаянства аб'екта, бяспека аб'екта, да, которая пра цябе клапаціцца, мама ўвесь сусвет, і сусвет бяспечны, сусвет ёсць. І вот эта стадыя сузалежнасці, яна досыць важная, таму што калі дзіцёнак яе не праходзіць, ці праходзіць яе з пэўнымі пытаннямі, то бок там ёсць пэўная траўматызацыя. А поверьте, там травматизации прям вельмі лёгка стацца, і не таму, што вінаватая ваша мама, а таму, што на гэта можа паўплываць прям мільён фактараў. Я, напрыклад, дзіцёнак, который доўга прабыў в інкубатаре. Ці ёсць у мяне праблемы в гэтым перыядзе? Да. Я как бы ад маёй мамы гэта не залежала. А ці, напрыклад, в Штатах дэкрэтны адпачынак, колькі там ён, божачкі, я не спраўдзіла інфармацыю, тому што не думала, што пра гэта буду казаць, але ён супермала. І маме там прыходзіцца аддаваць дзіцёнка няні і ісці на працу. Ці ўплывае гэта на залежнасць, на траўматызацыю ў перыядзе сузалежнасці? Да, ўплывае. А у мамы можа быць дэпрэсія, і мама можа быць проста эмацыйна недаступная, і мама можа быць без сіл. І, собственно, вот это как бы такія прыклады, ці мама можа захварэць і трапіць у лякарню. Я назвала некалькі проста прычынаў, чаму у перыядзе сузалежнасці можа адбыцца пэўная траўматызацыя. Гэта не значыць, што все пахерылась, і цяпер все жыццё вы будете страдаць, і будуць сузалежныя стасункі, ці вы будете там пакутваць ад залежнасцяў, але гэта все можна наверстаць. Пра гэта мы сёння не будзем, але ёсць такая, што ў кожным узросце можна выправіць, так сказать, памылкі папярэдніх, і, па-моему, там павінна там 7 ці 11 год. Я дакладна не помню. І как бы, да, там ёсць перыяды, калі можна восполніць. Чаму на этот перыяд сузалежнасці такі важны? Таму што калі все праходзіць плюс-мінус нормально, то дзіцёнку прасцей перайсці ў наступную кропку, гэта контрзалежнасць. Контрзалежнасць, когда вот это пачынаецца «я сам, это ідзе ад меня». Там 2,5-3 гады мам трохлетак можна пабачыць здалека, как я люблю казаць, ці мам падлеткаў. Яны заўсёды на групах как это перыядычна бачна, как падёргаецца ў іх вока. Вот. І там таксама как бы все хорошо, калі я показываю свою контрзалежнасць, а мама пры гэтым застаецца там да мяне добрая, ці яна ўвогуле застаецца. Але тут таксама рознае можа быць, і тут ужо і можа там з перыяду сузалежнасці не все быць добрае, дзіцёнак там, да, не пераходзіць на гэту стадыю, калі пераходзіць, то мама не можа выйсці з перыяду сузалежнасці, і яна становіцца такой гіперапекуючай, і у дзіцёнка просто няма вот этой магчымасці просто оттолкнуть. Да? І то бок насамрэч это такі, да, перыяд, который, калі не пройдзецца перыяд сузалежнасці, то і з контрзалежнасцю будуць пытаннячкі. А калі там было все нормально с сузалежнасцю, то на контрзалежнасці могуць быць пытанні. В общем, штука в тым, что, я не помню, мне кто-то из тренеров сказал, что там типа 90% планеты, а можа нават і больш, застраюць насамрэч на вось гэтых 2 этапах. Вот. І на гэтых 2 этапах, і потым там уже цягам жыцця, в сямейных адносінах, тэрапіях дарастаюць і как-то так завяршаюць розныя гэтыя этапы. Вот. Для чаго это рассказываю? Потому что калі все добра, потым наступае перыяд незалежнасці. Калі ты незалежна, да, ты не контрзалежна, а ты такой, как бы, я разумею сваю там, да, залежнасць, але могу абхадзіцца сам. І потым наступае перыяд взаимозалежнасці. І вот насамрэч там взаимозалежнасць — это такая гісторыя, до которой прям есть такие даследчыкі Уэйн Холды, Берри і яго жонка, не помню, як зовут жонку, яны казалі, што вот узаемазалежнасць — гэта прям ідэал, дазволю себе так сказаць, ідэал таго, як можа быць у стасунках сямейных. Это калі у мяне ёсць я, у мяне ёсць ты, і у нас ёсць мы. І все гэтыя 3 часткі, яны в какой-то такой гармоніі, што я зразумею, усвядомлю сваю і залежнасць, і сваю
там незалежнасць. Спойлер, по-моему, онхолды таксама разлучыліся, але я как-то это саркастычна пра гэта кажу. Штука в том, что навошта прям про гэта все распавядаю, таму што з залежнасцямі, которые, да, там хімічныя, працазалежнасці, залежнасці ад гульняў адбываецца такая штука, што калі ў нас ёсць пытанне на перыядах сузалежнасці і контрзалежнасці, то там узнікае, ну, такая гісторыя, фіксацыя на каких-то іншых аб'ектах у сусвеце. Калі людзі больш схільныя, напрыклад, паліць, выпіваць алкаголь, это такі больш седатыўны эфект. Гэта такі седатыўны эфект, это такая аральная фіксацыя, што нам трэба нешта, вот если пра цыгареты падумаць, нам трэба нешта пасасваць, мы супакойваемся. Вот. Калі мы кажам пра працагалізм, то, кстати, трэба было зрабіць, напэўна, паузу, таму што мы ўсё ж такі сёння не пра алкаголь, а пра працу. Так вот, дзейнасць. Калі мы кажам, што я працаголік і што я, ну, неяк так хачу штосьці з гэтым рабіць, то першае даследаванне сваё важна пачынаць з таго, што разбіць гэта на кампаненты, так дэканструіраваць. Таму што і пачынаць неяк так усвядомленне, а што ад чаго канкрэтна у вас залежнасць і якія тут могуць быць варыянты. Напрыклад, у вас залежнасць ад таго, каб быць пастаянна стымулёваным. Вот калі я дзейнічаю, я існую, да? Помните, я мыслю, значит, я существую. І то бок, магчыма, ваше цела просто не можа знаходзіцца ў состоянии расслаблення. І тут мы заходзім у іншую галіну нейрапсіхалогіі, нейрабіялогіі, і ёсць такая палівагальная тэорыя Стывена Поджерса, можна яе пагугліць, она супер цікавая, она вельмі цікавая как псіхолагам і псіхатэрапеўтам. Асновачыся на гэтай тэорыі, для некаторых арганізмаў быць у состоянии пакою гэта небяспечна. Гэта звязана з пэўнымі траўматычнымі падзеямі ў жыцці. Пра што хочацца тут сказаць, што магчыма вашаму целу, я сустракала такое сярод кліентаў, тупо небяспечна быць в состоянии пакоя, ему важна быць у напрузе, важна быць узбуджаным. Праца — это ідэальнае месца, каб не расслабляцца. Вот. І калі тут как бы такая гісторыя, то, магчыма, важна ў тэрапіі работать с разными, да, вот этими аспектами, с поступовым расслаблением тела, с такой даследованием своих каким-то таким інтэграваннем траўматычнага досведу, да, с перапрацоўкай гэтага досведу. І гэта такая досыць доўгая работа, вот, но это таксама можа уплываць. Калі казаць, да, пра нервовую сістэму, то, в принципе, вот это вот состояние узбуджання, пакой, яно можа досыць усвядомлівацца. Вот у меня, напрыклад, была такая гісторыя, што я часто думала, што вот мне надо сваю энергію выгасіць. А насамрэч, досыць там недавно на інтэнсіве мне, вот я сказала, што я там пасля групы пайшла бегаць, што мне трэба было выгасіць энергію, говорит: Таня, чаму ты вырашыла, што ёй трэба выгасіць? Можа, табе трэба было наадварот ёй падыхаць, прадыхаць і супакоіцца? І эту думку мне там моя психотерапевтка 100 гадоў казала ўжо, але менавіта там она как-то легла. І да, сапраўды аказалось, што не заўсёды мне трэба выгасіць энергію сваю, а бывае, што мне трэба расслабіцца, але у меня просто няма такога паттерна, у меня няма такой привычки, у меня есть привычка, ну, такая звычка выгашивать. И тут штука в том, что иногда я так выгашиваюсь, что потом как бы зусім моему телу дрэнна. Таксама могуць быць прычынай працагалізма, да, как бы не прычынай працагалізма, а в этой декомпозиции можа быць, напрыклад, залежнасць ад пэўнага прызнання, залежнасць ад таго, каб вас постоянно, да, вас заўважалі за вашу працу. И тут мы уже идем в какой-то такой нарциссичный спектр. То же самое может быть залежнасць ад поспеху, залежнасць ад прадуктыўнасці, залежнасць ад улады. І гэтыя моманты, яны будуць больш уже звязаныя з такім узростам, там, да, 4 год, калі вельмі важна было, каб вас бацькі, ну, і да 4, але, ну, как тут і ў 4 таксама, каб вас бацькі, ну, неяк так не крыва, а так адлюстроўвалі так, як ёсць, да? То бок не толькі заўважалі, калі вы там, напрыклад, штосьці класнае зрабілі, а заўважалі і вашы там стан, там, злосці, суму, разгубленасці. Таму што вельмі часта, я думаю, вы ведаеце, выхоўвалі так, што так, иди и соберись, а потом приходи, там, да, или а что это такое вообще, где улыбка, да, то бок, ну, і розныя рэчы, і, магчыма, сфармавалася такая гісторыя, такі паттерн, што вот там на працы мяне заўважаюць, мяне бачаць, і, ну, я гэтым просто постоянно напитываюсь, мне гэта вельмі важно. І калі мы кажам пра нарциссічны спектр, да, пра залежнасць ад улады, там можа быць і багата такіх інтраектаў, установак, што, напрыклад, бацькі там часто казалі:
а што ты ўлёгся, а ну-ка давай што-то рабі. І тут можа быць такая завязка, што мяне любяць толькі калі я эфектыўны, я ўвогуле патрэбна ў свеце толькі калі я эфектыўны. Можна падаследаваць, павыпісваць сабе такія установкі, звязаныя з тым, а хто вы, калі вы не працуеце, а хто вы, калі вы бездзельнічаеце, напрыклад, или там леніцеся, или не робіце нічога. Што для вас такое ўвогуле рабіць нічога? А якія пачуцці выклікае у вас словазлучэнне рабіць нічога? Падагульняючы, да? Працагалізм — гэта комплексная гісторыя, дзе мы пачатку стараемся разабрацца ўвогуле, ад чаго мне залежнасць. І мы разумеем, што праца — гэта не што іное, магчыма, што гэта нейкі спосаб рэгуляцыі нашай нервовай сістэмы. І перш чым проста пераставаць там, да, і вот што там кажуць звычайна: працуй менш. Ну, дзякуй вялікі, але што будзе з маёй нервнай сістэмай? Там я магу, у меня бессонне можа быць, у меня можа быць зашмат трывогі, гэтак далей. Да? То бок мы пачынаем з гэтым разбірацца. Таму што любая залежнасць — это рэгуляцыя. І калі я, напрыклад, палю ці п'ю алкаголь, важна разумець, што такім чынам я рэгулюю. Я так расслабляюся, я пазбаўляюся сораму. Ці, напрыклад, спорт, да, класная залежнасць там. Што я раблю? Можа, я такім чынам толькі так я магу сябе стымуляваць і ўзбудзіць увогуле. Што яшчэ мне хочацца сказаць, калі я кажу пра працагалізм і всю гэтую гісторыю з такой залежнасцю ад дзеяння. Першае, да, як я ўжо і сказала, ну, как бы гэта пэўная такая забарона на расслабленне, гэта унутраная забарона на расслабленне. Гэта унутраная забарона на то, каб, ну, вот, не працаваць. І гэта, как я ўжо сказала, можа быць звязана з вашым, ну, такім досведам вашага развіцця. Што яшчэ важна разумець пра залежнасці, так гэта тое, што у залежнасць мы яшчэ ад чагосьці можна, ну, з такога ракурсу паглядзець, ад чагосьці бяжым. Мы можам бежаць ад нашай трывогі, мы можам бежаць ад пустэчы, ад адзіноты. Можна пачаць задаваць сабе пытанне: калі я працую, што я ў гэты момант не раблю? З чым такім я не хачу сутыкацца? І гэтае пытанне можа вас навесці на пэўныя думкі. Але каб задаць гэтае пытанне, у вас павінен быць час. І калі насамрэч вы прыслухоўваеце гэты падкаст, едучы ў машыне, ці вы бежыце, ці вы, напрыклад, працуеце, гэта слухаеце, то вы можете гэта зрабіць, але гэтае пытанне лепей задаваць сабе тады, калі у вас на гэта ёсць час і ресурс. І вот, дарэчы, звычайна працаголікам вельмі складана стаяць у чэргах, ехаць у машыне без таго, каб пра штосьці было эфектыўнае. Вельмі складана, да, не рабіць нічога, як я ўжо сказала, і вытрымліваць гэтую напругу ад нічого не делання. Таксама вельмі дапамагае з працагалізмам, это я зараз такі тэрапеўтычныя штукі скажу, а потым лайфхак будзе. Не выключайцесь, калі ласка. Лайфхак таксама в кавычках, але лайфхак. Вельмі дапамагае иногда такая тонатотерапия, можно так сказать, не в прямом сэнсе гэтага слова, але подумать про смерть, подумать про тое, что а если завтра нет? А вось калі заўтра не будзе, а калі, ну, как бы, вот там я даведаюся, што засталося мне там тыдзень. Ну, дзеля чаго гэта ўсё? Што я гэтай працы, ну, как бы, ну, вот і што далі? Потому что вельмі часта працагалізм лечыцца, на жаль, неадмыслова какими-то происшествиями у жыцці, да, там чалавек сутыкаецца з пэўнымі абмежаваннямі. І гэта можа быць як свядома, напрыклад, жанчыны цяжарыюць, і ў іх няма проста столькі сіл, каб працаваць. Ці, напрыклад, пэўныя там хваробы, да, звычайна працаголікам вельмі цяжка даюцца, дарэчы, хваробы. Так вот, у гэтыя моманты чалавек просто хочаш не хочаш сутыкаецца з самім сабой, там, да, калі дзеці, то гэта как бы дзеці зеркала гэтага ўсяго. Так вось, у гэтыя моманты чалавека здараецца такое абрушэнне, і, ну, гэта такі не самыя прыемныя перажыванні, але пасля гэтых крызісаў можа быць палепшэнне, да, у тэме гэтай залежнасці, у залежнасці ад працы і дзеяння. Да, так вот, можна падумаць момента моря, помня о смерці, можна падумаць пра тое, а дзеля чаго гэта ўсё, што я раблю і што я раблю з сабой, калі я столькі працую. Ну і, как я ўжо сказала, лайфхак. Насамрэч, залежнасці мы ўсе залежныя, хоць ад чагосьці, і просто ў рознай ступені. Как я ўжо там на пачатку так говорила, где-то сказала, што калі чалавек весь такой незалежны, то ў яго можа быць залежнасць ад гэтай незалежнасці, што ён настолькі ад всяго незалежны. Сустракала таких людей, что типа и от этого я незалежна, и от этого я незалежна, и от этого я незалежна. Но я буду незалежна от своей незалежности, чтобы вот ни от кого не залежать. Короче, я слово «залежать» зараз повторила, мне падаецца разоў 13. Так вось, про это можна падумаць і ў такім ключе. Да, калі ўсвядоміць, што мы ўсе ад чагосьці залежныя, то лепш
насамрэч быць залежным ад як мага больш такіх рэчаў, да, больш такіх, я не маю на увазе тут піць алкаголь, курыць цыгарэты і хадзіць в ігорныя клубы, але, напрыклад, калі вы працаголік, паспрабуйце пашукаць яшчэ залежнасці, пажадана вот, ну, не адну. Напрыклад, там, да, спорт, а можна яшчэ заняцца там хобі какое-нибудь яшчэ сабе, можна яшчэ сабе. І вот калі вы не будзеце класці яйкі ў розныя кошыкі, то глядзіш, і ваш фон запоўніцца рознымі рэчамі. І залежнасць как бы яна будзе ну, у адным канкрэтным месцы яна будзе памяншацца. У залежных звычайна бывае такая штука, вот, ну, па сутнасці 12-ступенчатыя праграмы, да, для алкаголікаў, там, нарказалежных, яны будуюцца на тым, што людям как бы падсоўваюць іншую залежнасць ад кам'юніці, залежнасць ад Бога, ад рэлігіі. Толькі тут штука ў тым, што вы можете гэта рабіць самастойна, вы можете шукаць такія спосабы, дзе яшчэ вы можете вот так вот расслабляцца ці наадварот стымулявацца, во, і как бы, ну, што вам будзе з гэтага ўсяго прыемней. Вот. Некаторыя працаголікі вот влюбляюцца, пачынаюць будаваць адносіны. Ну, карцей, я пра тое, што гэта таксама можа быць спосаб, которым сабе дапамагаць, хто-то там вучыцца яшчэ пачынае. Гэта, канешне, не дасць расслаблення, але гэта прынамсі вас, ну, насыціць ваш фон. Чаму я так кажу пра насыціць ваш фон і што гэта значыць? Гештальцісцкая таксама гісторыя, што у вас вот это вот, да, в фоне не будзе толькі праца, то есть што фігура вашага жыцця толькі праца. У вас фон будзе насычаны рознымі рэчамі, вы сможаце переключацца і такім чынам таксама самарэгулявацца, ну і рабіць якасць свайго жыцця значна вышэй. І зараз падагульняючы, калі мы кажам пра працагалізм, мы кажам пра вельмі складаную і комплексную рэч. Калі мы падыходзім да гэтага паняцця, мы яго не стыгматызуем. Мы да яго падыходзім да таго, што менавіта чамусьці такім чынам ваш арганізм вырашыў самарэгулявацца. То есть, что такое, да, может, еще раз важно повторить, саморегулироваться, менавіта таким чынам вы, ну, как-то ваша асоба жыве ў гэтым сусвеце. І сказаць, што вы просто, да, чаму гэта не працуе, вот эти парады, ну-ка просто перестань працаваць, ну, тому что, ну, как бы, спасибо, Кэп, от этого еще, ну, еще больше раздражнения возникает. Важно разуметь просто и подумать, подаследовать, якія такія функцыі, патрэбы вы задавальняеце і што такім чынам вы рэгулюеце. Магчыма, сваё узбуджанне, магчыма, наадварот, сваё суспакаенне. Магчыма, вам не хапае улады ці прызнання, можа быць, вы так глушыце трывогу і так далее, і так далее. Можа быць, сацыяльныя кантакты. Па-другое, спрабуем знаходзіць яшчэ залежнасць, як бы гэта ні гучала. Спрабуем цікавіцца і пачынаць даследаваць і цікавіцца чымсьці іншым і ствараць сабе такой калейдаскоп розных рэчаў, которымі можна... Рэчаў зараз это не пра рэчавіны хімічныя. І да, это зараз, ну, калі ласка, не выдзірайце з кантэксту, што, типа, Таня Тимчук раіце, ідзіце там наркотики попробуйте, не. Гэта я кажу пра пэўнае, ну, штосьці такое недеструктыўнае, там, да, можна занимацца спортом яшчэ, можна пайсці вязаць крючком і так далей, і так далей. І, канешне ж, у гэтым усім з вялікай, ну, такой любов'ю і павагай да сябе, таму што, па-першае, вы пакутуеце. Калі вы усвядомліваеце, што вы працаголік, да, можна пра гэта казаць з годнасцю, але ўсё ж такі, калі гэта прыносіць вам боль, і калі вы слухаеце гэты падкаст с, ну, нейкім такім перажываннем, што гэта вам адгукаецца, вам штосьці хочаце з гэтым рабіць, конечно ж, я рэкамендую, акрамя ўсяго іншага, што я там ужо назвала, і мне падаецца, это как бы фонам праз весь мой падкаст, псіхатэрапію як месца, дзе можна бяспечна даследаваць, што ж такое адбываецца з вашым арганізмам і менавіта новым досведам перазапісваць пэўныя гісторыі, пэўныя рэакцыі арганізму і павышаць якасць свайго жыцця. Дзякуй всім вялікі.